Што вядома пра напад на супрацоўніка міліцыі і бунт у беларускім АМАПе? Як вядомы беларускі чыноўнік стаў пародыяй на Аляксандра Лукашэнку, а таксама што новага стала вядома пра гучную крымінальную справу? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Напад на сілавіка адбыўся ў гарадскім пасёлку Шуміліна Віцебскай вобласці. На месца здарэння нават экстрана выязджаў асабіста міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. Калі верыць афіцыйнай версіі міліцыі, то падзеі разгортваліся наступным чынам. 46гадовы мясцовы жыхар быў затрыманы за хуліганства. Мужчына быў моцна п'яны, і пазней экспертыза выявіла ў яго крыві 2 праміле алкаголю. Падчас затрымання ён прасіў дапамогі медыкаў, і сілавікі выклікалі хуткую. У суправаджэнні супрацоўніка міліцыі затрыманага даставілі ў бальніцу, але там ён пачаў канфліктаваць з медработнікамі і раптам кінуўся на міліцыянера. У ходзе барацьбы нападнік змог адабраць у сілавіка тамельную зброю, пасля чаго накіраваў яе яму ў галаву і націснуў на спускавы кручок. Але стрэлу не адбылося, як піша міліцыя, па незалежных ад грамадзяніна прычынах. Затым сілавік выбіў зброю з рук нападніка, але той здолеў уцячы. Неўзабаве яго злавілі і зноў затрымалі. Была заведзеная крымінальная справа за замах на забойства супрацоўніка міліцыі, і цяпер мужчыну чакае СІЗА, суд, а затым працяглы тэрмін за кратамі. Бунт адбыўся ў жаночай роце беларускага АМАПу. Пасля таго, як камандзірка аддзялення Ганна Шахава перамагла ў конкурсе прыгажосці «Міс Мінская міліцыя», ёй зацікавіліся кіберпартызаны і адшукалі зліў тэлефонных размоваў паміж камандзірам узвода АМАП Аксанай Краўчанка і начальнікам аддзялення мінскага АМАПа Олегам Барадаўкіным. Дык вось, з іх вынікае, што супраць прызначэння Шахавай на камандзірскую пасаду адбыўся сапраўдны бунт. Краўчанка скардзіцца, што падначаленыя ў штыкі прынялі прызначэнне Шахавай. Мы хотим, чтобы у нас был командир отделения, который имеет у нас авторитет. То есть, понимаешь, и... Я вообще сегодня говорю, знаете, что, говорю, командиров, говорю, назначают, говорю, а не выбирают это каким-то голосованием. Мы станем в оппозицию, мы не будем ее слушать. Говорю, подождите, говорю, а при чем здесь, говорю, она, говорю, да вас, говорю, она будет выполнять свои обязанности, вы должны выполнять свои. Можете меня старшие никогда не ставить на мероприятие. Да она забивает, да на вашу работу. І тут, дарэчы, паказальная рэакцыя суразмоўцы на скаргі падначаленых. Ну да, мы знали, что у нас командира отделения нет, мы вот рассматривали, мы думали. Вот, а кто вы такие думать? Але тое, што Ганну Шахаву ўсё ж прызначылі камандзіркай аддзялення, сведчыць, што гэты бунт жаночага АМАПу праваліўся, ці быў ціхенька задаўлены начальствам. Сёння у Лукашэнкі і Наталлі Эйсмонт вялікае свята, бо да іх прыехаў самы сапраўдны замежны журналіст, ды яшчэ і амерыканец. У Палацы Незалежнасці для высокага госця нават запалілі камін, і Эйсмонт ганарліва падкрэслівае, што такое, маўляў, робіцца не для кожнага. Праўда, тут, як звычайна, ёсць адзін нюанс. Рык Санчес, так завуць госця, працуе на крамлёўскім прапагандысцкім канале Russia Today і прасоўвае адпаведныя наратывы. Цяпер ён таксама не падвёў, і ў сваім вострым, па словах Эйсмонт, інтэрв'ю Санчес ахвотна спяваў дыфірамбы Лукашэнку і пляжыў сваю радзіму. Лукашэнка ж у сваю чаргу распрыгоніўся і расказаў госцю, што гэта ў Штатах дыктатура, а ў Беларусі, аказваецца, дэмакратыя. І ў нас во 100 крат этой демократии больше, чем у вас. Реальной демократии, реальных прав человека. Гродзенскі губернатар Юрый Караеў хацеў як лепш, але выйшла як заўсёды. Цяпер былы міліцэйскі генерал паехаў інспектаваць фермы ў рэгіёне, але ў выніку атрымалася пародыя на Лукашэнку. Очень герметично закрыто, вон там чуть-чуть воздух задувает почему-то. Не прижали, это ж видно невооруженным. Вот это опустить, положить, выровнять, окультурить это место. Вот крышки не должны вот так в грязи валяться. Вот этот выбоину кусок заровнять. Как говорится,
Ролік з руплівым Караевым выклалі ў TikTok самі прапагандысты і, напэўна, пашкадавалі, бо відэа сабрала ўжо амаль 700 000 праглядаў і амаль усе каментарыі пад ім негатыўныя. Людзі смяюцца з чыноўніка, а некаторыя нават падазраюць, што гэта штучны інтэлект. Маўляў, ну не можа такі крынж адбывацца ў рэальнасці, але, на жаль, як бачым, можа. У Навагрудку разбураюць кляштар мучаніц, якія ахвяравалі сваімі жыццямі дзеля мясцовых жыхароў. Вонкава гэта стары драўляны будынак, але каштоўнасць гэтага месца вымяраецца перадусім не архітэктурнымі вартасцямі, а сувязю са страшнымі гістарычнымі падзеямі. Улетку 1943 года Навагрудчына трапіла пад карную аперацыю нямецкіх войскаў пад назвай «Герман». У ноч на 18 ліпеня гестапа арыштавала каля 120 мясцовых жыхароў і ксяндза Александра Зянкевіча з мэтай іх наступнага расстрэлу. Сёстры назарыцянкі, якія жылі ў кляштары, прапанавалі акупацыйным уладам свае жыцці ў абмен на арыштаваных. Немцы пагадзіліся, і 11 манашак былі расстраляныя 1 жніўня 1943 года ў Батораўскім лесе. Затрыманыя гараджане ў выніку вызваленыя не былі, але іх адправілі на прымусовыя працы ў рэйх, дзякуючы чаму усе яны перажылі вайну. У 2000 годзе папа Ян Павел II прылічыў навагрудскіх манашак да ліку блажэнных, і яны сталі адным з галоўных сімвалаў духоўнага супраціву нацызму ў Беларусі. Аднак кляштар назарыцянак, нягледзячы на сваё велізарнае значэнне, дагэтуль не мае афіцыйнага статусу помніка. Цяпер жа пачалася яго радыкальная рэканструкцыя. Рабочыя ўжо дэмантавалі арыгінальную драўляную ашалёўку, старыя вокны і дзверы, а таксама разбіраюць дах і цалкам знеслі заходняе крыло будынка. Паказальная гісторыя пра тое, як працуе страшны канвеер Лукашэнкі і яго сілавікоў. Месяц таму палітзняволены Мікіта Залатароў, асуджаны на 6,5 гадоў, быў вызвалены і дэпартаваны з Беларусі. Але цяпер стала вядома, што на працяглы тэрмін пасадзілі яго бацьку, прычым мужчыну пакаралі за тое, што ён змагаўся за свайго сына. Міхаіл Лапуноў, а менавіта так завуць бацьку хлопца, спачатку атрымаў 7 адміністрацыйных арыштаў запар па 15 сутак кожны, і пакуль мужчыну утрымлівалі на сутках, КДБ прызнаў закрыты тэлеграм-чат пад назвай «Гомель за Нікіту Залатарова» экстрэмісцкім фарміраваннем. Стваральнікам чата быў бацька хлопца, і на мужчыну завялі крымінальную справу за стварэнне экстрэмісцкага фарміравання і садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Затым яго асудзілі за гэта на 5 гадоў калоніі. Стала вядома, у чым абвінавачваюць мінскую архітэктурную студыю «Зробім архітэктс», дзе нядаўна прайшлі масавыя затрыманні супрацоўнікаў. У выніку амаль усіх адпусцілі, але адзін з яе заснавальнікаў, архітэктар Андрусь Бездармакоўскі, цяпер знаходзіцца пад следствам. Другі сузаснавальнік, Аляксей Караблёў, пазбег знаёмства з сілавікамі, бо жыве ў Злучаных Штатах. Справа ідзе аб шэрых заробках і абыходзе падаткаў. Па версіі Дэпартамента фінансавых расследаванняў Камітэта дзяржаўнага кантролю, значная частка выручкі не адбівалася ў бухгалтарскім уліку арганізацыі. Далей цытата сілавікоў. Каб не пакідаць слядоў, службовыя асобы дамаўляліся з заказчыкамі паслуг аб правядзенні аплат як наяўнымі грашовымі сродкамі, так і з выкарыстаннем крыптавалюты. Пры гэтым кашалькі ствараліся фігурантамі на біржах, якія афіцыйна не зарэгістраваныя ў Рэспубліцы Беларусь. Канец цытаты. У сюжэце дзяржаўнага тэлеканала СТБ заявілі, што не менш за 60% ад усіх заробкаў выплачвалі ў канвертах. Такім чынам, «Зробім архітэктс» нібыта атрымала няўлічаны прыбытак на суму $6 мільёнаў. Сукупную шкоду бюджэту Беларусі ацанілі ў больш чым 5 мільёнаў беларускіх рублёў. Але пакуль што кампанія працягвае працаваць, а ў Дэпартаменце фінансавых расследаванняў паведамілі, што праверкі ў архітэктурнай сферы працягнуцца, і неўзабаве сілавікі зоймуцца іншымі праектнымі арганізацыямі Мінскай вобласці, да якіх ёсць пытанні па выплаце падаткаў. Учора мы расказвалі пра тое, што беларусы сабралі амаль $2 мільёны для Ксюшы Маісеенка, маленькай дзяўчынкі са спінальнай цягліцавай атрафіяй, якую маці пакінула ў дзіцячым доме.
Але атрымаць той самы шалёна дарагі укол Ксюша, на жаль, на гэты момант не можа, і не факт, што зможа атрымаць у будучыні. Адметна, што касмічную суму атрымалася сабраць усяго толькі за месяц, што з'яўляецца рэкордам, і ніводзін падобны збор у гісторыі Беларусі не адбываўся настолькі хутка. Але ж цяпер дактары, якія аглядалі малую, паведамілі дрэнныя навіны. Справа ў тым, што генную тэрапію ў такіх выпадках трэба праводзіць як мага раней, пакуль у дзіцяці застаецца як мага больш рухальных навыкаў. Калі б маці Ксюшы пачала змаганне за лекі для дачкі адразу, як стала вядома пра дыягназ, у 2024 годзе магчымасцяў было больш, але жанчына не рабіла амаль нічога. У выніку 2 гады стан дзяўчынкі няўмольна пагаршаўся. Цяпер беларускія медыкі ацанілі стан Ксюшы і адзінагалосна вырашылі, што яе акно магчымасці страчанае і рабіць той укол ужо позна. На дадзены момант правядзенне геннай тэрапіі нясе для дзяўчынкі больш небяспекі, чым патэнцыйнай карысці. Беларусы працягваюць піць да смерці. Толькі ад пачатку гэтага года і толькі на Магілёўшчыне адбылося найменш 4 такія выпадкі. Людзей знаходзілі нежывымі ў іх кватэрах і нават у вагоне цягніка. Ва ўсіх выпадках экспертыза паказала больш за 5 прамілі алкаголю ў крыві. Але страшным рэкардсменам стаў 38-гадовы жыхар Горак. У яго было ажно 5,9 прамілі, і гэтая доза стала фатальнай. Амаль што ў гадавіну чарнобыльскай трагедыі ў Беларусі з'явіліся навіны пра незвычайны атракцыён на Гомельшчыне. Хутка там паставіць аглядную вышку з відам на чарнобыльскую атамную электрастанцыю. Яна будзе знаходзіцца ў палескім радыацыйна-экалагічным запаведніку. Плануецца, што назіральная пляцоўка будзе на вышыні больш за 5 метраў і атрымае зручны і бяспечны пад'ём для наведвальнікаў. Усярэдзіне абяцаюць зрабіць усё неабходнае для камфорту турыстаў, а для лепшага агляду будуць даступныя біноклі. З гэтай пляцоўкі можна будзе ўбачыць саркафаг чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Першых наведвальнікаў чакаюць ужо гэтым летам. Аказваецца, у Беларусі ёсць свой «Тытанік», які не патануў і плавае ўжо 30 гадоў. І гэта не жарт. Катар з такой назвай курсіруе ў Віцебскім раёне па рацэ Дзвіна. Яго асноўная задача перавозіць жыхароў Суража з аднаго берага гарадскога пасёлка на другі, калі вясной на рацэ падымаецца ўзровень вады. Хто прыдумаў такую назву, невядома, але мясцовыя забабонаў не баяцца і хваляцца, што мясцовы «Тытанік» працуе спраўна і тануць не збіраецца. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.